Беларусь гэта не нейтральная пляма паміж усходам і захадам. Беларусь гэта частка еўрапейскай цывілізацыі. Так было і так павінна быць. Гэта гістарычны факт. Мы заўсёды былі часткай Еўропы. І юрыдычна, і культурна. У 13-17 стагоддзі дзесяткі беларускіх гарадоў мелі магдыбургскае права. Гэта значыць, у Мінску, Полацку, Берасці, Гародні была сістэма мясцовага самакіравання, такая ж, як у Кёльні альбо Любліне. Суд, выбары, гарадская рада – усё гэта еўрапейская праўная культура. Статут Вялікага княства Літоўскага, который упершыню быў прыняты ў 1529 годзе, гэта адзін з самых прагрэсіўных законаў свайго часу, і гэта стварылі нашы продкі. Ён гарантаваў незалежнасць суда, прыватную ўласнасць, ахову чалавечай годнасці ўрэшты. Ён узнік не ў Брусэлі, ён узнік у Вільні, Полацку, Новагрудку і стаў падмуркам беларускай юрыдычнай традыцыі. Беларускія студэнты вучыліся ў Кракаве, Падуі, Празе, і гэта быў не толькі Францыск Скарына, пра якога ўсе мы ведаем. А Віленская акадэмія была часткай еўрапейскай гуманітарнай прасторы. Адукацыя ў нас гэта не савецкая традыцыя, а традыцыя Европы з 16 стагоддзя. І ўрэшце у Расію, Маскву адукацыя прыйшла ўжо з Вялікага княства Літоўскага, з Кіева, з Вільні і з Полацку.